Як Лукашенко сутыкнуўся з вынікамі сваіх геніяльных рашэнняў, што вядома пра новую маштабную крымінальную справу, а таксама чым здзівіў КДБ і чаго прыхільнікі ўлады хочуць ад беларусаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння ў Лукашэнкі прайшла вялікая размова на адну вельмі непрыемную тэму. Адбыліся разборкі наконт беларускай нацыянальнай біятэхналагічнай карпорацыі, ці скарочана БНБК, якая мусіла стаць перадавым прадпрыемствам, але ў выніку пераўтварылася ў яшчэ адну праблему. Яшчэ на старце БНБК атрымала кучу прэферэнцый ад дзяржавы, а кіраўніком туды Лукашенко паставіў чалавека, абавязанага яму калі не жыццём, то сваёй свабодай. Дырэктарам БНБК быў прызначаны беглы кыргызскі прэм'ер-міністр Данияр Усенов, які хаваўся ў Беларусі ад крымінальнага пераследу на радзіме, змяніўшы імя на Даніил Урыцкі. Акрамя таго, у радзе дырэктараў БНБК аказаўся іншы надзейны лукашэнкаўскі персанаж – Дмітрый Абельскі, медык-афтальмолог і старэйшы сын той самай мамы Колі Ірыны Абельскай. Праўда, чаму раптам афтальмолог аказаўся ў кампаніі па вытворчасці камбікармоў і ўгнаенняў, ніхто так і не зразумеў. Але ж пасаду яму далі вельмі хлебную. Спачатку Абельскі быў начальнікам упраўлення праектаў перспектыўнага развіцця. Затым жа яго абралі ў савет дырэктараў і прызначылі там намеснікам старшыні. Карацей, Лукашенко хацеў як лепш, але рабіў усё як звычайна, ну і выйшла адпаведна. У кампанію заліваліся дзяржаўныя грошы, але яна так і не змагла паказаць ані чаканых аб'ёмаў экспарту, ані чаканую выручку. Прычым адметна, што той Усенов Урыцкі не быў звольнены за правалы, а са скандалам сышоў сам, пакрыўдзіўшыся на паніжэнне зарплаты. У выніку беларуская дзяржава проста нацыяналізавала гэтую кампанію. Ну і на цяперашняй нарадзе Лукашенко сам агучыў сумы, укінутыя ў БНБК. Гаворка ідзе пра сотні мільёнаў даляраў, як дзяржаўных, так і крэдытных, але ж плёну яны так і не далі. Что в этой ситуации делает руководство? Идет привычным путем, с протянутой рукой за дополнительной государственной поддержкой. Напоминаю, в который раз, на это денег в бюджете нет и не будет. Лукашенко сітуацыяй вельмі незадаволены і патрабуе адказаць яму, як БНБК будзе жыць і развівацца далей. Схему выратавання ён таксама агучыў. Лукашенко заявіў, што нядаўна даў загад галоўнаму па эканоміцы віцэ-прэм'еру Мікалаю Снапкову, каб той прыцягнуў у праблемную кампанію кітайскія інвестыцыі. Але атрымалася гэта ці не невядома, бо адказы чыноўніка Лукашенку вырашылі пакінуць за кадрам. У выпадку правалу вінаватыя чыноўнікі ўжо прызначаныя авансам. Гэта двое віцэ-прэм'ераў. Усё той жа Мікалай Снапкоў і адказны за аграсектар Юрый Шулейка. У Беларусі ўжо прагрымела цукровая справа, калі сілавікі разварочвалі самалёт Белавія, малочная, калі арыштавалі памочніка Лукашэнкі Ігара Брыло, ну а цяпер сталі вядомыя падрабязнасці яшчэ адной крыміналкі, на гэты раз шыннай. Афіцыйныя медыа сціпла паведамляюць, што ў Мінску асудзілі 9 чалавек, якія працавалі топ-менеджарамі прадпрыемстваў Беларусі і Расіі, звязаных з шыннай галіной, і ўсім паставілі ў віну атрыманне і дачу хабараў, пасярэдніцтва і перавышэнне службовых паўнамоцтваў. Схема працавала з 2017 года, і за гэты час агульная сума хабараў склала каля 7 мільёнаў даляраў. Адметна, што ані прапаганда, ані сілавікі не называюць імёны фігурантаў і назвы прадпрыемстваў, хаця маштабы карупцыі тут неверагодныя. Але, як заўважыў партал «Зеркало», гаворка падобна ідзе пра гендырэктара Белшыны Андрэя Бунакова. Яшчэ ў лютым 23-го года Лукашенко асабіста паведаміў пра затрыманне гэтага начальніка. Белшина. Знаем, Александр. Знаете Белшина? Знаем. Фамилия генерального директора знаете. Где он сейчас? В следственном изоляторе. Тады ж ён расказаў і падрабязнасці гэтай справы. Заключает договор, что он будет только им продавать эти шины на 20 примерно процентов, 16 ниже себестоимости. И если по договору, если ты откажешься от продаж, как мы тебе скажем, по ниже себестоимости, то ты будешь каждый год $500 000 платить неустойку или как-то.
За невыполнение контракта. Какой директор может вообще в любой ситуации заключить такой договор? Какой? Это сразу договор посмотрел в тюрьму. У выніку экс-гендырэктару шыннай фабрыкі, а таксама генеральнаму дырэктару тавараправадной сеткі, якога прызналі кіраўніком арганізаванай групы, далі па 14 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму і 225 тысяч беларускіх рублёў штрафу. Астатнім жа 7 фігурантам прызначылі ад 3 до 8 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму са штрафамі ад 45 і до 225 тысяч беларускіх рублёў. Акрамя ўсяго, з таго самага дырэктара беларускай кампаніі спагналі шкоду, нанесеную яго прадпрыемству у памеры 11 мільёнаў беларускіх рублёў. Дзіўныя целарухі беларускіх спецслужбаў. КДБ толькі цяпер прызнаў экстрэмісцкім фарміраваннем ініцыятыву пад назвай «Беларуская нацыянальная кааліцыя». Адным з яе арганізатараў спецслужбы назвалі загінулага пры невысветленых абставінах футбольнага фанату Мікіту Крыўцова. Нагадаем, што гэтага 28-гадовага жыхара Жодзіна знайшлі нежывым у самы разгар пратэстаў 22 жніўня 2020 года. На яго цела ў лесе партызанскага раёна Мінска натыкнуўся вартаўнік дачнага кааператыву, але знік хлопец яшчэ 11 жніўня пасля ўдзелу ў пратэстах. Вось ён стаіць з бел-чырвона-белым сцягам насупраць шэрагу міліцыянтаў. Афіцыйнай прычынай смерці Мікіты Крыўцова следчы камітэт назваў самагубства, адмовіўшы ў завядзенні справы. Аднак сваякі і грамадскасць сумняваліся ў гэтай версіі, а бацькі хлопца казалі, што сілавікі забаранілі адкрываць труну сына пад пагрозай крымінальнай адказнасці. Самая старажытная выява чалавека ў Беларусі старэйшая за егіпецкія піраміды. Але каб гэта даказаць, давядзецца знішчыць яе частку. Партрэт чалавека, выразаны на ласінай костцы, быў знойдзены на Палессі яшчэ ў 1985 годзе. Тады на возеры Вячэра ў Любанскім раёне рабочая брыгада здабывала сапрапель. Такія адклады на дне прэснаводных вадаёмаў. І ў гэтай шчыльнай, пазбаўленай кіслароду масе, якая ідэальна кансервуе арганіку, рабочыя перыядычна знаходзілі незразумелыя кавалкі керамікі, крэменю і костак. На адной з іх убачылі выразаныя чалавечыя фігуры. Цэнтральны вобраз – гэта мужчына ў поўны рост, з паднятымі рукамі і ромбападобнай галавой, які ў левай руцэ трымае прадмет падобны да сякеры альбо лука. На адваротным жа баку выразана яшчэ адна чалавечая фігура без рук, якая можа сімвалізаваць рытуальны танец. Але галоўная таямніца – гэта ўзрост знаходкі. Па адной з версій, артефакт належыць да эпохі неаліту, то бок 3-го тысячагоддзя да нашай эры. Па іншай, костка праляжала на дне возера ажно з мезаліта, а значыць, яна была вырабленая ў 8 ці 9 тысячагоддзі да нашай эры. Прасцей кажучы, знаходцы з беларускага Палесся недзе 10-11 тысяч гадоў. І гэта робіць артефакт не проста старэйшым за егіпецкія піраміды, але і абсалютна унікальным для ўсёй усходняй Еўропы, бо падобныя рэчы раней знаходзілі толькі ў Даніі, Германіі і на захадзе Польшчы. У сучаснай навукі ўжо ёсць дакладны інструмент, здольны вызначыць ісціну. Гэта радыёвугляродны аналіз з выкарыстаннем паскаральнай мас-спектраметрыі. Але тут узнікае драматычная дылема. Каб правесці аналіз, неабходна адпілаваць ад косткі фрагмент вагой не меншы за паўграма. Улічваючы, што ўся паверхня артефакта шчыльна пакрыта старажытнай гравіроўкай, узяць узор без фізічнага знішчэння часткі малюнка практычна немагчыма. Двое мужчын, асуджаных на пажыццёвае зняволенне за тэракт у Маскве, здзейснілі спробы самагубства. Адзін з іх, Юсуфзода Якубджоні, сканаў. Яго затрымалі 31 сакавіка 2024 года, і на той момант яму было 25 гадоў. Юсуфзода нарадзіўся ў Таджыкістане і з'яўляўся грамадзянінам гэтай краіны. На момант затрымання, паводле звестак следства, ён неафіцыйна працаваў на будоўлі і меў часовую рэгістрацыю ў Маскве. Цяпер, атрымаўшы пажыццёвы прысуд, мужчына зрабіў свой страшны ўчынак у СІЗА і рэанімаваць яго не змаглі. Іншы асуджаны па той жа справе Джабраіл Аушаў таксама здзейсніў спробу самагубства, але ў перасыльнай турме, і яго паспелі выратаваць. Нагадаем, што падчас нападу на маскоўскую канцэртную залу Крокус Сіті Холл загінулі 149 чалавек і каля 600 атрымалі раненні.
Прапаганда зноў накінулася на беларусаў. Маўляў, адны не працуюць увогуле, а іншыя працуюць менш, чым трэба. У сваёй перадачы на АНТ прапагандыст Ігар Тур узяў новыя вяршыні цынізму і пахваліўся, што прыдумаў новы тэрмін для беларусаў – ценявыя дармаеды. На яго думку, гэта тыя, хто сядзіць на прадпрыемствах, перакладваючы паперкі, але карысці не прыносіць. Как по мне, мы заступаем на этап борьбы со скрытым и даже теневым тунеядством. Теневой тунеядец – это тот, кто на работе какой-то устроен, он на нее ходит, он платит налоги, но если разобраться, он же ни черта не делает или делает очень мало. Перекладывает бумажки, слоняется туда-сюда. Экономически предприятию он не нужен, а оно ему зарплату уплатит, но уволить не очень может, даже если хочет. Потому что, ну как же он, бедненький, будет без зарплаты жить в социально-то ориентированном государстве? Для такіх грамадзян у адданага лукашэнкаўца нарадзілася наступная ідэя. Если я прав, то борьба с таким теневым тунеядством – это устроить таких вот перекладывателей бумажек и протирателей брюк на реальную работу, на завод, на молочно-товарный комплекс, строителям, дорожным рабочим и так далее. Туда, где кадров не хватает. Зарплата будет плюс-минус такая же. Социальный пакет, ну, может, даже лучше. Но придется поработать. Адбываецца маштабная бяда. Ратавальнікі не спраўляюцца з пажарамі на захадзе Палесся. Цяпер агонь разгарэўся з новай сілай у Пінскім і Столінскім раёнах. Дым ад пажараў пры заходнім ветры расцягнуўся на сотні кіламетраў і 5 красавіка дасягнуў Турава. Але ў кірунку ветру ёсць і плюс, бо жыхары ўсходняй часткі Гомельшчыны не адчуваюць паху дыму ад пажараў, што бушуюць у прыграніччы паміж Чарнігаўскай і Бранскай абласцямі Украіны ды Расіі. Стаў вядомы прысуд маладому беларускаму айцішніку, якога судзілі па расстрэльным артыкуле. 31гадоваму Глебу Рыбчанку выставілі абвінавачанне ажно па 8 сур'ёзных крымінальных артыкулах. Сярод іх удзел у тэрарыстычнай арганізацыі, падрыхтоўка да тэракту арганізаванай групай, падрыхтоўка да прывядзення ў нягоднасць транспарту ці чыгункі, ну а таксама паклёп на Лукашэнку, яго абраза ды заклікі да санкцый і дыскрэдытацыя Беларусі. Невядома, ці сапраўды хлопец нешта планаваў альбо стаў ахвярай правакацыі сілавікоў, але хутчэй за ўсё справа ў нейкіх дзеяннях, накіраваных на падтрымку Украіны. У выніку Рыбчанку прысудзілі 15 гадоў калоніі, а пасля апеляцыі зменшылі тэрмін да ўсё роўна жудасных 14 гадоў узмоцненага рэжыму. У Беларусі зноў падлічылі шкоду ад генацыду беларускага народа ў часы Другой сусветнай вайны. Раней жа гучалі розныя лічбы. Так, напрыклад, колішні генпракурор Андрэй Швед казаў то пра 4, то пра 2 трыльёны даляраў. Іншы высокапастаўлены супрацоўнік генпракуратуры Сяргей Шыкунец казаў увогуле пра 6 трыльёнаў даляраў. Але цяпер свае разлікі правёў Дзяржаўны камітэт па маёмасці. Прычым была створаная нават адмысловая міжведамасная група па разліку шкоды, прычыненай нацыстамі на тэрыторыі БССР. Туды ўвайшлі прадстаўнікі міністэрстваў, канцэрнаў, супрацоўнікі Нацыянальнага архіву і Акадэміі навук Беларусі, а таксама музеяў і іншых устаноў. Яны нават агучылі схемы сваіх разлікаў. Маўляў, шкода ўключае 3 складнікі. Першы – гэта маёмасная шкода, то бок разбурэнне і рабаванне маёмасці, культурных каштоўнасцяў і прыродных рэсурсаў. Другі пункт – гэта ускосная шкода. Сюды ўключылі упушчаную выгаду і зніжэнне нацыянальнага даходу ў ваенныя і пасляваенныя гады. Ну і трэці пункт – гэта пасляваенная шкода, выдаткі на размініраванне і ліквідацыю наступстваў баявых дзеянняў, а таксама пошук і перапахаванне парэшткаў загінулых. Такім чынам лукашэнкаўцы налічылі 1 трыльён 823 мільярды даляраў. Цікава, што гэта значна менш, чым раней агучваў усё той жа Швед і яго калегі. Цяпер гэтымі трыльёнамі лукашэнкаўцы будуць трэсці ў сваіх выступах і перадачах. Маўляў, вось паглядзіце, колькі грошай кляты захад нам павінен. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.